Ну так, мы ведаем, что Лукашенко хоча реалізаваць той план, які ён публічна агучыў перад тым, як спыніўся гэты мяцеж, калі ён уключыўся ў тым, каб гэты мяцеж быў спынены. Ён хоча, па-першае, запрасіць ЧВК «Вагнер» у Беларусь, па-другое, ён хоча, каб вагнераўцы навучалі беларускіх вайскоўцаў на тэрыторыі Беларусі. Ён сказаў, што беларускае войска такога ж узроўню, як ЧВК «Вагнер», але ў іх ёсць тое, што няма ў беларускіх вайскоўцаў, гэта досвід баявых дзеянняў. Ну і трэця, гэта тое, што можа не кажацца публічна, але гэта тэматыка бізнес-інтарэсаў Лукашэнкі і Прыгожына, які тут могуць знайсці агульныя праекты ў афрыканскіх краінах. Ён даручыў свайму старэйшаму сыну, па нашых звестках, Віктору Лукашэнка, а таксама сваёй правай руцэ Віктору Шэйману,